Рабіць дзецям добрае такую мэту перад сабой ставіць хрысціянская дабрачынная арганізацыя «Табея» з Магілёва, якая прымае ўдзел у тэлемарафоне «Сагрэем дзіцячае сэрцы». У «Табею» запрасілі на святочны абед вучняў Магілёўскай спецыяльнай школы нумар 2, а дзеці зладзілі для дабрачыннікаў невялікі канцэрт. Штогод дзеці са спецыяльнай школы нумар 2 прыходзяць у дабрачынную арганізацыю на святочны абед. Гэта традыцыя прымеркавана да снежаньскага дня дабрыні і міласэрнасці альбо да сусветнага дня інвалідаў. Шмат гадоў таму «Табея» ўзяла гэтых асаблівых школьнікаў пад сваё крыло. Мы знакомы с этой школой уже 20 лет. 20 лет мы сотрудничаем, работаем, дружим, праздники устраиваем. Летом отдыхаем вместе. Ну, это, скажем, часть нашего общества, на которых мало обращают внимания. Хотелось бы больше. У гэтай акцыі няма нічога ўрачыстага, яна цалкам звычайная, шыраговая. Прыйшлі дзеці, яны зносяцца з дабрачыннікамі, а потым паказваюць ім свой невялікі, але карпатліва падрыхтаваны канцэрт. Але разам з тым гэта простая сустрэча, вельмі паказальная. Яна гаворыць пра тое, якую вялікую патрэбу маюць дзеці з асаблівасцямі развіцця не проста ў ласунках і падарунках, але ў звычайнай чалавечай увазе да іх. Для іх важная магчымасць быць заўважанымі грамадствам і адчуваць сябе патрэбнымі людзям. Мэта дабрачыннай акцыі не толькі дапамагчы дзецям, але зрабіць нас, саміх, больш спагадлівымі, нагадаць пра дабрыню любоў. Бо ці шмат з нас сёння гатовы прыйсці да гэтых дзяцей і бавіць з імі час? Я должна вам сказать, что таких людей не очень много. Но я работаю в этой школе 35 лет и должна сказать, что с каждым годом к нам люди поворачиваются лицом все больше и больше. И это нас радует. Наперадзе у гэтых асаблівых дзяцей немало складанасцяў. И что бы ни казали, конечно, их магчымасці быть паспяховымі абмежаваны. Многие из них выховываются у шматдзетных и опякунских семьях. Трэба больше уваги надать их лёсам, лічыць у «Табеі», бо побач з імі і ўсім добрым людзям становіцца цяплей. Всім добра, всім заботлівасці, щоб было всім тепло, заботліва, без свой, только мир і счастье. Здоров'я, счастье, мира, щоб всі були добрыми, дружелюбними, успехов. Ілона Іванова, Віталій Алексеенко, «Новини регіона».